Раздзел трэці. Чым далей адыходзіў той дзень, калі ўпершыню пайшла па куранях чутка пра перарэзку зямлі, тым больш рэдкімі, спакайнейшымі станавіліся гаворкі пра яе. Можна сказаць, што тыя, якія не асабліва трывожыліся, пачуўшы пра перарэзку, цяпер яе за клопатамі і зусім амаль не згадвалі. Іншыя, каго перарэзка палохала, цяпер думалі пра яе без ранейшага страху, всё больш прызвычайваліся да надзеі, што нічога такога не будзе, што ўсё абыдзецца адным спалохам. Як нядобры напамінак, што бяда не мінула, даходзілі раз-пораз Міканоравы і іншых калгаснікаў размовы, што перадзел або, як Міканор казаў, землеўпарадкаванне рана ці позна будзе абавязкова. Тады трывога зноў находзіла на многія куранёўскія двары, нанова ўздымала прыціхлыя ўжо гаворкі пра зямлю, пра справядлівасць, пра Міканоравы падкопы. Але праходзіў дзень, другі, і ўсё цвярдзей пераконвалі, супакойвалі адзін аднаго, што Міканор проста страшыць, каб ахвотней ішлі ў калгас, што Міканору таксама не ўсё можна. Няма, казалі, такога закону, так няхай не пужае, всё роўна не даб'ецца свайго. І праўда, час нібы падмацоўваў гэтыя надзеі. Дні ішлі ды ішлі, а каморніка не было. І вось ужо, калі амаль звыклыя, што ніякага перадзелу не будзе, каморнік паявіўся. Міканор вёз яго сярод дня і з выгана, з двароў, з вокан багата хто з куранёўцаў бачыў, як, спусціўшы ногі з драбінак, ківаўся ў міканоравых калёсах па-гарадскому апрануты хлопец. Перад Міканорам стаяла, заўважылі, нейкая зеленаватая скрынка, ляжала штосьці ў чахле, было яшчэ штосьці, чаго не разабралі, але і без таго ўсім было відаць: на калёсах везлі нейкае важнае абсталяванне. Значыцца, чалавек ехаў на важную справу. Усім было хутка вядома, што Міканор прывёз чалавека на свой двор, што ўсё абсталяванне памог занесці ў сваю хату, што чалавек і застаўся ў міканоравай хаце. Будзе, мабыць, там жыць. Яшчэ да таго, як Міканор сказаў, каго прывёз, па куранях пайшло здагадлівае: каморніка прывезлі, рэзаць зямлю будуць. Не прайшло паз увагу куранёўцаў і тое, што трохі пазней, перад абедам, прыехаў да Міканора яшчэ важны госць — Гайліс, цяперашні старшыня сельсавета. Неўзабаве паабедаўшы, каморнік, Міканор, Гайліс, Хоня і Алёша выйшлі з хаты за гуменнем, дзе было не так гразка, падаліся ў поле. Куранёўцы, якім пашчасціла ўбачыць гэта з прыгуменняў ды агародаў, пераказвалі потым іншым, што ў полі за гумнамі каморнік, Гайліс і іншыя нейкі час стаялі, пра штосьці раіліся, як пра надзвычайную асаблівасць расказвалі тыя, хто бачыў, што ў каморніка бялела нейкая папера, да якой хіліліся і Гайліс, і іншыя. Расказвалі, што было відаць, як усе раз-пораз падымалі галовы ад паперы і нібы шукалі штосьці ў полі. З гэтага здагадлівыя куранёўцы выводзілі, што папера мела нейкае вельмі важнае значэнне для ўсёй справы. У ёй нібы значыўся нязнаны пакуль куранёўцам лёс. Ад загумення каморнік, Гайліс, Міканор, Хоня і Алёша, пра нешта гамонячы між сабой, пайшлі паўз сяло да выгану, дзе тырчэлі голыя кроквы пустой без варот калгасаўскай канюшні. Канюшня сама, было відаць, іх не цікавіла. Міканор адно на момант затрымаў іх, сказаў штосьці, але ўсе амаль адразу ж пайшлі далей. Яны, можна было здагадацца, падаліся да выгану таму, што паўз яго ішла з сяла мокуцкая дарога. Гэтай дарогай усе чацвёра і пайшлі ў поле, пакуль не сталі зноў, разглядваючы паперу, якую выняў з сумкі на баку каморнік. Калі каморнік схаваў паперу, збочылі з дарогі і падаліся полем напрасткі праз палосы, дайшлі ледь не да самага церамоскага лесу. Ад церамоскага лесу, што чарнеў ужо голы, але нават цяпер густы сваімі зараснікамі, ад чорнага, мокрага і панурага балацянага гушчару павярнулі крута ўлева, зноў праз палосы напрасткі. Можна было здагадацца, паказвалі каморніку, якая яна, куранёўская зямля. То рабая у белых і чорных плямах, то зусім чорная, балотная каля церамоскага лесу, каля мяжы бяскрайніх балот, што пачыналіся ў лесе. То ўсё больш жоўтая, больш пясчаная, па меры таго, як балота і мокры лес адыходзілі далей. Недалёкі збоку лес проста на вачах мяняўся. Всё больш і больш зелянелі сосны, якія неўзабаве ішлі ўжо аднастайным і дружным зборам, і проста на вачах мянялася і поле. Ці даўно было рабое з жоўтымі плямамі, а вось ужо адзін бугравата-жоўты, прыбіты асеннімі дажджамі россып. Неахвотна, рэдка бярэцца трава. Па пожні відаць, якая няшчодрая тут зямля. Пожня рэдкая, сцяблінкі тонкія, кволыя, чэзлыя, калейнай дарогі, што ідзе тут у сасняк на луг у Мокуць, глыбокія і сыпучыя, поўныя пяску, травы абапал мала і кволая, дарога ўся голая, сумная. Ад мокуцкай дарогі да міхалеўскай дарогі на Міхалі самыя бедныя палі, пясок і пясок. Толькі за міхалеўскай дарогай поле мяняецца. Пясок прападае, пачынаецца зямля, калі не вельмі шчодрая, то хоць такая, якая пры добрым доглядзе, добрым гнаі і пры добрым надвор'і аддзячыць, пракарміць можа. Тут каморнікі, усе, хто былі з ім, таксама стаялі, разглядвалі паперу, план зямельных абшараў куранёў, звяралі з тым, што бачылі сваімі вачыма. З аднаго боку быў блізка лес, цяпер ужо найбольш бярозавы, самы прыгожы ў куранях лес. З другога недалёка віднеліся цёмныя, гарбатыя куранёўскія гумны, платы, там-сям раскіданыя дрэвы, вузкія, цесныя, ахвяраваў цярплівым куранёўцам абшары ўсемагутны Всявышні. За двума радамі куранёўскіх хат адразу пачыналася балота. Нядоўгія агароды па той бок краем сваім улазілі ў чорную гразь. Меканор, і калі ішлі полем, і калі стаялі, аглядвалі поле, расказваў каморніку і Гайлісу, дзе чые надзелы, як родзіць зямля, жыта, проса, авёс. Часам ён гаварыў пра таго ці іншага куранёўца: велікаваты, сутулаваты, ён ступаў шырока і дужа, і на рабым, пакляваным воспаю твары, у дробных шэрых вачах пад рэдкімі, ледзь прыкметнымі брывамі быў выраз рашучасці і цвёрдасці. Ён часта аглядваў поле і аглядваў не бесклапотна, а сабрана, увесь час разважаючы, сам сабе вымяркоўваючы. Часам ён гаварыў і каморніку, і Гайлісу, дзе каму адвесці зямлі, які надзел, загадзя як бы папярэджваў, каб не было выпадковасці, несправядлівасці да некаторых бяднейшых. Ён між іншых прыгадаў і Глушака, і нібыто Ігната і Пракопа, і рашуча заявіў, што гэтых трэба падрэзаць. Даволі ўжо, сказаў, параскошаваліся яны на багатай зямлі, якую нахапалі праўдаю і няпраўдаю. Сказаў ён, што і Васіля Дятла пасадзіць на месца не шкодзіла б. І калі Гайліс запярэчыў, што Васіля нельга крыўдзіць, сказаў, што і гэты па духу падобны да кулацкай нечысці. Ён хмурна пашкадаваў, што Мала людзей у калгасе, што і на той плошчы, якую адвядуць, не вельмі разгорнешся. От калі б угаварыць хоць бы паўсяла ды адвесці пад калгас і тое, што каля цагельні, і гэтае поле. Ён глядзеў на гэтае поле, нібы меркаваў ужо, што б можна было тут зрабіць, калі б яно было калгаснае. У тым, як ён глядзеў, што казаў, адчувалася, што ён поўны нецярплівага разумення важнасці моманту, што ён без меры давольны, што момант гэты нарэшце наступіў, што ён проста прагне дзейнічаць і што дзейнічаць гатоў смела і рашуча. Гайліс, драбнаваты побач з Міканорам, стройны, у перацягнутым папругаю шынялі, у зеленаватай фуражцы, увесь час акуратны, прамы, таксама аглядваў поле і, як было відаць па твары, са зграбнымі строгімі рысамі, з блакітнымі яснымі вачыма, таксама меркаваў пра важныя перамены, якія неўзабаве павінны быць і ў якіх багата што будзе залежаць ад яго. Было відаць, што ён таксама разумее важнасць гэтага моманту. Недарма ж, звычайна сухаваты, дзелавіты, ён трымаўся тут проста такі строга, як бы выглядам сваім, паводзінамі паказваў, што ён не дапусціць ніякага самага дробнага адыходу ад закону, па ўсіх правілах выканае абавязак, які належыць зрабіць яму на яго пасту. Стрыманы, ён гаварыў вельмі мала, і кожнае слово яго было дакладным і кароткім. Можа быць, ад гэтай яго строгасці і Хоня і Алёша ішлі сур'ёзна, гаварылі толькі важнае, як бы таксама паказваючы, што і яны ведаюць, за што бяруцца, і гатовы памагчы, як толькі здолеюць. Каморнік быў зусім малады хлопец, дробны, бялявы, з мяккім беленькім пушком на шчаках. Апрануты ў чорную зацяганую ватоўку, з кепкай, якая таксама пабачыла ўсяго, у лапленых з наліплай глінаю велікаватых ботах, ён трымаўся на дзіва стала, упэўнена. Было відаць, што гэты хлопец звык быць сярод людзей, сярод незнаёмых і сярод начальства. Толькі што паявіўшыся ў Куранях, ён ні трохі не бянтэжыўся, нібы ішоў між даўніх, звыклых знаёмых. Было відаць таксама, што ён звык да сваёй важнай ролі, да пачцівасці і ўвагі ад тых, да каго прывяла яго справа. У ім адчуваўся гонар не толькі сваёй роляй, а і той незалежнасцю, якую давала гэта яго роля і якую ён не раз паказваў. Ён з годнасцю слухаў, што казаў Гайліс, ні разу не паспяшаўся згадзіцца. Ён нібы пакідаў за сабой права падумаць і рашыць адпаведна сваімі інструкцыям і свайму абавязку. З Міканорам жа ён абыходзіўся яшчэ вальней. Не раз хлопец паказваў, што і слухаць не хоча непатрэбнае назольнае гаварэнне. Між лесам і сялом цераз палосы пакіравалі да алешніцкай дарогі, якая за полем знікала ў голым зарасніку, што атульваў не так даўно пабудаваную пад Міканоравым кіраўніцтвам грэблю. Ішлі проста на дружную купку асін і соснаў, што высіліся на цагельні. Дужа, нецярпліва крочачы побач з каморнікам, Міканор яшчэ зводдалек стаў тлумачыць, што тут па абодва бакі дарогі найлепшая куранёўская зямля, куранёўскі чарназём, на якім уваткні сухую палку, вырасце дрэва, масла, а не зямля. Акідваючы яе неспакойным позіркам, ён сказаў каморніку, што гэта і ёсць тая зямля, якую вырашана выдзеліць калгасу. Па еты бок яе небагато, а па той, за дарогаю, яна вся такая, да самого лесу. Меканор сваім нецярплівым шырокім крокам увесь час выбягаў наперад іншых. Ён і цяпер выбег, схамянуўся, стрымаў сябе, падыбаў поруч з іншымі. Каля цагельні каморнік зноў стаў, праверыў карту, адзначыў штосьці алоўкам, потым зноў пайшлі полем усцяж лесу, туды, дзе поле канчалася. Калі стомленыя вярталіся спачатку дарогай, потым вуліцай, ціснучыся да платоў, пачынала вечарэць. Праз якую-небудзь паўгадзіну па куранях хадзілі пад вокнамі пасыльныя, загадвалі збірацца ў хату Андрэя Рудога на сход. Вельмі скора паўз платы, па агародах, загуменнях куранёўцы пачалі брацца да таго двара, дзе жыў Руды. Збіраліся з рэдкай для апошніх дзён упраўнасцю, разумелі: ў гэты вечар нельга адседжвацца дома, як тады, калі сход збіралі пра калгас. Сёння можна было, чаго добрага, прасядзець дома найбольшае багацце сваё — зямлю. Ішлі, неслі трывогу, блытанасць чутак, ваяўнічасці, страх, надзеі і нецярплівыя здагадкі. Што дасць гэты сход? Быў нейкі час пасля змяркання, калі дзверы амаль не зачыняліся ў хаце Рудога, амаль няспыннай чарадою праходзілі куранёўцы паўз асветленыя вокны, тупалі на ганку, вальваліся, жмурачыся, аглядваючыся ў хату. Хутка абселі ўсе лаўкі, скрыню, ложак, палаці, пачалі ціснуцца каля дзвярэй, каля печы, неўзабаве перасталі ўжо зачыняць дзверы. Патроху набівалася народу і ў сенцы. Гамонка гула ціхая, стрыманая, мужчыны найбольш смакталі папяросы. Дымілі так дружна і так зацята, што яшчэ да таго, як сышліся ўсе, папяровыя фіраначкі з выразанымі дасціпнымі ўзорамі, малюначкі з газеты, часопісаў, наклееныя на сцены, лямпа пад столлю былі ўжо нібы за туманам. Жанкі папракалі, лаялі, прасілі, але нішто не памагала. Дым поўз і поўз з усіх куткоў. Як заўсёды, большасць жанок трымаліся купкамі. У цэнтры адной з іх былі Сарока і чарнушка Вакуліна, якая горача махала рукамі, штосьці даказвала, нечым абуралася. Сарока і слухала, і гаварыла спакойна, раз-пораз нецярпліва паглядваючы, што робіцца між іншых, сярод мужчын. Каля скрыні на віду і блізка ад стала мірна гаварыў штосьці Міканораваму бацьку стары Глушак, без шапкі, ў кажусе. Дамецік, было відаць, слухаў неахвотна, хацеў адысці, але не адыходзіў і ўсё ж слухаў. Побач са старым, як нейкі страж, гарбаціўся затоены, звераваты з выгляду Пракоп Лясун, з-пад ілба, з-пад чарнаты броваў, таропіўся кудысьці нязводна. Яўхім стаяў таксама на віду, каля камінка, абапершыся плячом аб печ, нудліва вадзіў позіркам па хаце, час ад часу кідаў адно другое слово дружбаку Ларывону, які гаварыў адказ ці рагатаў так, што не толькі блізкія аглядваліся на іх. Яўхім найбольш маўчаў, смаліў папяросу за папяросай, не таіў, таміўся чаканнем і нецярплівасцю. Збоку ад дзвярэй стаяў Чарнушка. Ён, як увайшоў, агледзеўся, зірнуў на Глушака у роздуме, падыходзіць ці не. Не пайшоў, так і астаўся каля дзвярэй, на лаўцы між двума вокнамі пад партрэтам Некрасава, вырваным з нейкай кнігі, сядзеў з непытой Ігнатам Васіль, даўно не стрыжаны, не голены, з рэдкай, але моцнай мужчынскай ужо агністай шчасцінаю на барадзе. Васіль таксама амаль не гаварыў, зацята смактаў цыгарку з газеціны. Вочы былі неспакойныя, панурыя, нават у светлым празрыстым бляск быў хваравіта насцярожаны. Сярод маўклівасці іх вылучаўся гарэзнай гаварлівасцю Зайчык, што чапляў не вельмі ахвочую гэты вечар да жартаў Сароку, падсмейваўся асцярожліва з нецярплівай Ганнінай мачыхі, круціўся кавалерам каля дзяўчат. Весела паглядваў на іншых, пасміхаўся разам з Алёшам з хлопцаў і дзяўчат, аднаасобнікаў, багацеяў. Хоня у расхрыстанай сарочцы, у бесклапотнай кепачцы на макаўцы, з сухаватай папяроскай на губе. Вельмі вылучаўся яшчэ Андрэй Руды, ахвочы быць на людской увазе, ахвочы паказваць і указваць. Ён з радасцю карыстаўся тым, што давала для гэтага яго становішча гаспадара хаты. Заклапочана здароваўся з тымі, што ўваходзілі, распараджаўся, дзе каму сесці, камандаваў, каму пасунуцца, пацясніцца. Все па тым, як ён заклапочаны, маглі бачыць, што гэта не такі просты абавязак уладзіць усіх, што ён зробіць усё, што можна, не пашкадуе ні вопыту свайго, ні свайго практычнага спрыту. І яшчэ па тым, як распараджаўся ён весела, было відаць, што адчувае ён сябе на асобым становішчы і як чалавек, якому ўжо няма чаго бедаваць пра перадзел, які ўжо вырашыў сваю будучыню, выйшаў наперад і вышэй за іншых. Калі Міканор, Гайліс і каморнік пачалі адзін за адным уцісквацца ў хату, гул стаў аціхаць. Все адно глядзелі на іх. У хаце запанавала напружаная, насцярожаная ўвага. Там і тут перасталі дыміць папяросамі і люлькамі, некаторыя ўздымаліся, каб лепш разглядзець нярослага загадкавага каморніка, шчуплы, нявідны, ён дзівіў маладосцю. Амаль хлапчук, дзівіў і насцярожваў тым, як спакойна, цвёрда ішоў. Кінулася ўсім, трапіўшы ў такую грамаду, на пільную увагу столькіх чужых зусім людзей, ні трохі не збянтэжыўся ідучы, не зірнуў ні на каго, як бы ніхто яго не толькі не трывожыў, а і не цікавіў. Ішоў спакойна, адціскаў тых, якія заміналі, не гаворачы ні слова, не здымаючы шапкі. Меканор прапусціў першага за стол Гайліса, потым нязграбна залез сам, даў месца каморніку. Гайліс сеў на куце, прыгладзіў акуратна бялявыя валасы, блакітныя вочы дзелавіта, дапытліва пабеглі па хаце. Каморнік і за сталом не глядзеў ні на кога і трымаўся так, быццам увага такая нічога яму не значыла. Меканор, што быў сярод іх, не сеў, стоячы, дакранаючыся пальцамі да стала, акінуў хату, і губы разышліся ад усмешкі. Народу сабралася. Все зразумелі і усмешку, і гэтае нядобрае «сабралася», у якім чуўся помслівы папрок за іншыя сходы, папрок, які не зычыў лагоднасці. Адны няёмка, вінавата засмяяліся, другія мацней задымілі. Все чакалі далейшага, нядобрая усмешка ўсё не сыходзіла з плоскага пакляванага меканоравага твару. Дружно, не сакрэт, сабраліся. Прамовіў ён зноў помсліва. Дисциплина! Зарагатаў Хоня. Заскачаш, як у кадрылі, калі баішся, чтоб чаго не намудрылі. Асцярожна, як бы просячы літасці, адгукнулася з жаночай купкі сарока. Меканор прапусціў міма ўвагі, што загаварылі за сарокай жанкі, і той сёй з мужчын, перачакаў іх, сказаў ужо дзелавіта, без усмешкі: «Дак, мабуць, можна уже пачынаць?» Ён перачакаў гоман згоды. Е адно пытанне. Сягонняшні сход аб землеўпарадкаванні ў вёсцы Курані ў сучасны момант. Ён для прыліку запытаў: «Другіх пытанняў няма?» Е адно. Нашто е то ўпарадкаванне? — крыкнуў нібыто Ігнат. А е, — падтрымала яго адразу некалькі галасоў, найбольш жаночых. Упарадкавана уже давно, падзелено і перадзелено, надзяліліся уже, падзелено, не сакрэт, по-старому. Перачакаў гоман Міканор. Некаторым цяпер паложана ўдзяліць лепей. Ён хацеў даць слова Гайлісу, але яго перабілі горача, нецярпліва: «Каму е то?» Па хаце зноў загуло. Я такая личность. Меканор помаўчаў хвіліну, дадаў пераможна: «Калгас!» Па хаце пайшло. Еў жа нібыта ў іх. У кажнага зямля була, зямлёй ішлі, абагульнілі. Міканор заўважыў. Гайліс павярнуў галаву к яму строга і патрабавальна, чакае. У гомане, што не хацеў падаць, аб'явіў: «Слова па данаму пытанню мае старшыня сельсавета, таварыш Гайліс». Гайліс, як па камандзе, устаў, зграбны, акуратны, у туга перапаясаным зашпіленым шынялі, з ясным адкрытым позіркам блакітных вачэй, стаяў, чакаў, пакуль не сціхлі ўсе. Толькі калі запанавала непарушная цішыня, са звычнай сваёй акуратнасцю і дакладнасцю взяўся тлумачыць. Землеўпарадкаванне, который проводится теперь, не есть простой фокус, як думают некоторые люди. Землеўпарадкаванне проводится не потому, что кому-то няма чаго рабіць, и он выдумал зноў пераразаць зямлю. Нет, землеўпарадкаванне есть серьезный и неабходный кампания, які мае важное палітычнае значэнне. Землеўпарадкаванне проводится потому, что цяперашняе положение с землей не адпавядает новому становішчу у селе. Старый положение с землей был установлен при старым становішчы, который теперь змяніўся. Новое становище требует и нового землеўпарадкавання. Теперь на змену аднаасобніцкім гаспадаркам пришел коллективный гаспадарка калгас. На змену мужицким полоскам павінна прийсці широкий калгасное поле. Колгас будет работать на тракторах, сеялках, жнейках. Ему необходимо широкий поле. На узких полосках колгас работать не может. Это землеўпарадкаванне и павінна дать колгасам широкое поле, простор для техники, для счастливой и культурной жизни. Это мае важное значение для всего села и для всего народа, потому что у этом адзіная дорога мужика культурной жизни, потому что колгас павінен показать усім, як трэба ісці по этой дарозе. Адразу за гэтым Гайліс павёў гаворку в практычным кірунку, сказаў, што для землеўпарадкавання сельсавет і парт'ячэйка стварылі камісію, што камісіяй будзе ўсім кіраваць. Ён апярэдзіў гоман, расшпіліў шынель на грудях, дастаў акуратна складзеную паперку, пачаў чытаць, з каго складаецца камісія. Людзі пільна слухалі. Ён чытаў выразна, стараючыся вымаўляць як найлепш, прыпыняючыся пасля кожнага прозвішча. Былі ў камісіі Гайліс, Меканор, Хоня, Чарнушка, Грыбок. Калі ён згарнуў лісток, па хаце пайшоў гоман нездавальнення, галасы ухвалы. «Это камісія, адны калгасаўскія». «А калгасаўскія што, не людзі? Аднаго Чарнушку ад усяго сяла». «Правильная камісія». «Хитро складзено. Такая наделить чорта». Гайліс спакойна перачакаў гоман, сказаў, што камісія будзе працаваць разам з землеўпарадчыкам, які спецыяльна прысланы з раёна. Ён паказаў на каморніка, што сядзеў так, нібы гаворка ішла пра кагосьці іншага. Камісія, аб'явіў Гайліс, пачне працаваць заўтра і будзе старацца зрабіць всё хутка і добра. Все матэрыялы падрыхтаваны, неабходны інструмент прывезены, всё готово, каб пачынаць. «А якое поле под калгас?» — не вытрываў, крыкнуў ад печы Яўхім. Яўхіма падтрымаў дружны нецярплівы гоман, чулася, што гэта найбольш хвалюе многіх у хаце. «Зараз скажу». Гайліс мімаволі зірнуў той бок, адкуль крыкнулі, папракнуў нецярплівага. «Не надо спяшыць наперед, бацько. Всяму свой чарга. Гледзячы ўжо на іншых, сказаў сяброўскай адкрытасцю: « Мы это пытанне думалі. Для калгас будзе адведзена поле, которое называется Піліпаў Рог. Аге! Вырвалася адразу ў кагосьці з жанчын. Едкае, нястрымнае. У момант хата загула, завіравала безладнымі гарачымі галасамі. Все ў сяле па чутках ведалі ўжо пра гэта. Многія прыйшлі на сход з цвёрдым намерам перашкодзіць, зберагчы сваё. Увесь час чакалі гэтага моманту, гаварылі, крычалі так, што спачатку ўсё танула в адным імпэтным гуле. Вырываліся толькі асобныя воклічы: выбралі, знайшлі, а другім што? Рашылі, другіх на пясок? Правільна, дулю не дадзім. Гразіўся, гатовы рынуцца ў бойку Яўхім. Гарланіў, памагаў Яўхіму, нібы хвалючыся дужасцю голасу, Бугай, кіпеў злосцю, аж ускокваў з лаўкі нецярпліва, нібы то Ігнат, важка, як у бочку, бухаў Пракоп Лясун, чыста спрытна сыпала нядобрымі прымаўкамі Сарока, чарнушчыха махала рукамі, круціла галавою да жанок, крычала таму, здавалася, што крычалі Сарока і іншыя сяброўскага абавязку. Стары Глушак, хваравіта трасучы галавою, сіпеў ціха, стрымана, помніў сябе і тут, пабойваўся, але ж пырскаў слінаю, злосць брала такая, што каб мог, разарваў бы латыша, рабога. У галасы нязгоды, абурэння ўрываліся крыкі, якія ўхвалялі перадзел зямлі, крыкі калгаснікаў, Хоні, Хведара Крывога, Зайчыка, Зайчыхі. Іх распальвала шаленства тых, хто абураўся. Яны, як тыя байцы, што трапілі ў бойку, біліся ўсё больш зацята, чым больш на іх навальваліся. Можа быць, крычалі гэтыя яшчэ гарачэй, галасней, іх было ўсё ж менш, а перакрычаць, перамагчы яны павінны былі. Крычаў і Васіль, гарачы гул, вір крыкаў зняў, вырваў з грудзей трывогу і злосць, што даўно мучылі яго. Не адступіўся, рабы. Лепш Васілёў кавалак забраць хоча, адзіны людскі кавалачак, які так трудна дастаўся, на які ўся надзея, з якога толькі і жывеш. А на чым жыць? Уплятаў Васіль у іншыя свой крык, у якім былі разам і упартасць і страх. Нам зубы на паліцу не дадзім! Лямантаваў побач, чырвоны ад злосці, ад крыку, нібы то Ігнат. Хваціць вам адным! Напанаваліся уже! Віскліва ўцінаўся лямант Зайчыкі. Прывыклі на добрай зямлі адны. Няма такога закону адбіраць. І другім трэба жыць, все хочуць жыць. Пажылі уже! Ідзіце ў калгас, дак і ў вас будзе добрая зямля. Прабіўся звонкі Хоніў голас. Яму адказаў хтосьці ў злым запале: Уй, ідзіце з вашым калгасам! Дак не разяўляйцеся, маўчыце, не будзем, не пусцім, судіцца будзем, не аддадзім. Амаль адразу, як пачаўся гэты верхал, Гайліс сеў. Не першы раз быў на сходах, не першы раз сутыкаўся з бязладным запальным гоманам. Розныя галасы чуў, і добрыя, ухвальныя, і злыя, поўныя лютасці і нянавісці. Всяго пачуў і пабачыў на сходах, не толькі ў Куранях і Алешніках, у многіх блізкіх і далёкіх за лясамі, балотамі вёсках сельсавета. Але не толькі таму, што абстрэляны быў даўно. Спакойна сеў, цярпліва чакаў, калі падзе лямант. Не ў характары цвёрдага латыша было крычаць, неразумна адказваць на крык крыкам. Гайліс адказаў на крык спакоем, вытрымкай. Гайліс вытрымкай, непарушным спакоем паказваў, што ніякія крыкі яго не збіваюць з кірунку і не саб'юць. Паклаўшы цвёрдыя, абветраныя рукі на стол, зграбны, сабраны, прамы, нібы вытачаны з моцнага дубу, глядзеў ён у хату і быццам не чуў нічога. Ні адна рыска не варухнулася на абветраным хударлявым твары. Каморнік цяпер сядзеў не так абыякава. Чыстыя празрыстыя юначыя вочы бегалі па хаце з зацікаўленасцю. Ён лавіў абліччы тых, хто крычаў, углядваўся з нейкай прытоена вясёлай жвавасцю, яго быццам цешыў гэты лямант. Меканор стаяў, стукаў далонню па сталу, надрываючы да хрыпаты голас, загадваў сціхнуць. Нарэшце выкрычаліся, расчырванелыя, потныя, пачалі сціхаць. Товарищи, неторопко поднялся Гайлис. Этот шум не дает ніякой карысці, это точно. Ёсць рашэнне і райкам партыі, і райвыканкам этот рашэнне одобрили. Яны есть уже закон. Это рашэнне законное. Яно не выдумано самоуправно, яно прынято на основании рашэння ўрада, чтоб выдзяляць каждому калгасу адзіны поле. Так, конечно, это е поле сказано, нетерпеливо перабіў Василь. Согласно указаниям урада, калгасам рекомендуется выделять лепшую землю. Этот указание отповедает тому, что советская улада хочет оказать дапамогу калгасам доброй землей, чтоб калгасы смогли хутчэй стать на ноги. Ён пачакаў, калі ўціхне недовольны гоман, цвёрда павёў далей. Это рашыла советская улада, і ніякія крыкі нічога не пераменит, не дадут ніякой карысці. А некаторых, которые будут кричать асабліво и не будут утихнуть, можно будет заставить помолчать, чтоб подчинились советский закон, поважали советский закон. Цвёрдасць і рашучасць яго падзейнічалі. Калі ён сеў, у хаце стаяла цішыня. Толькі ў сенцах гаманіў хтосьці, як бы пераказваў. Тады за сталом узняўся Міканор. Разважліва, памяркоўна загаварыў. Прыразаць землю не сакрэт будуць і на тых, которые цяпер уступяць. Дак калі каму уже так хочацца этой зямлі, тут правильно сказаў Хоня, давайте да тых, что уже уступили. И вам будзе уделено, не обидим, як у добрай сям'і, поделимся. Дарога нікому не перагароджана. Завем, можна сказаць, усіх, которые гібелі і гібеюць сягоння. Ён давольны, што знайшоў добры лад у гаворцы, гаварыў лагодна, паблажліва. Чтоб адразу планировать по-новому, не перараблять потом. Запішацеся ў калгас, і заўтра адрэжуць у калгасныя і вашу долю зямлі. Самай добрай. Дядьку Андрей згадаў, кіўнуў ён на рудога, надумаўся уже, падаў заяву. Дак можа, яшчэ хто хоча? Возьме прыклад? Ён трохі горбячыся, як заўсёды, нібы неякавеючы за тое, што такі вялікі грамозны, лагодна акідваў хату, з надзеяй чакаў. Ніхто не ўставаў. Адводзілі вочы, каб не сустракацца з яго, круцілі папяросы, дымілі, хтосьці з жанок крыкнуў, што не пра гэта, не пра калгас гаворка. Меканор у вачавіткі мяняўся. Паблажліва знікла, пакляваны амаль бязбровы твар шарэў, стражэў. Не хочаце? Прамовіў непрыхільна, помсліва. Не хочаце, дак маўчыце. За ім выступіў Хоня, акружаны хлопцамі, дзядзькамі, з таго месца, дзе стаяў, заявіў, што Меканор правільна кажа. Каму хочацца добрай зямлі, дык давайте, всіх прымем, нікога не абдзелім. Кончыўшы, Хоня задзірліва зірнуў на нібыто Ігната. Доўга, вучона гаварыў Андрэй Руды, тлумачыў значэнне землеўпарадкавання, значэнне калгасаў, іх перавагі над аднаасобніцкімі гаспадаркамі, заклікаў асазнаць цяперашні момант, узяць з яго, Андрэя, прыклад, надакучыў нецікаваю прамоваю, збіў зусім гаворку. Ніхто не запісаўся новы. Быў толькі бязладны гоман. З гэтым гоманам і разыходзіліся. Доўга не маглі ўціхнуць курані ў гэту ноч. Пасля сходу курылі, гаманілі купкамі на агародах, каля хат, не маглі расстацца, не выгаварыўшыся. Купкі былі розныя, і розныя былі гаворкі, радасна клопатныя, спакойныя, амаль абыякавыя, трывожныя, з бедаваннем, са злосцю, з пагрозамі Гайлісу, Міканору і іншым, з кляцьбою. З агародаў, з двароў гутаркі разыходзіліся па хатах, гаманілі, лежачы на палацях сярод дзятвы, зайчыкі. Старая цешылася, як яно будзе. Зайчык хіхікаў, згадваючы сход, як круціўся, нібы то Ігнат, як сіпеў, пырскаў слінаю корч. Вольга і Хведар гаспадарліва меркавалі, як можна засеяць тую зямлю, што яна можа даць. Дамеціха, падаўшы Міканору, старому і каморніку познюю вячэру, не ўтрывала, параіла сыну не вельмі заядацца з людзьмі, сказала, трэба па-добраму. Нібы то Ігнат упоцемку, дымячы папяросаю, кляў апошнімі словамі ўсё на свеце, гразіўся, не хацеў слухаць жонку, якая супакойвала, раіла не браць так блізка да сэрца і не кідацца на Міканора, на начальства, бо гэта можа вельмі пагана кончыцца. Час цяпер такі, што трэба асцярожным быць. Матку падтрымала Хадоська, але бацька загадаў і ёй сціхнуць, не ўтыкаць нос, куды не просяць. Глушаку таксама не спалася. Разышоўшыся з Яўхімам на двары, ён доўга тупаў у хляве пад павеццю, не мог ніяк умерыць злосць, ціхнуць душою. Люта аж заенчыў той, бацнуў наском сабаку, што не ў час падлез пад нагу. Раздзеўшыся, доўга варочаўся ў цемры з боку на бок, пляваўся. Адчуванне вялікай бяды паліла ўсё больш, чым больш думаў пра тое, што здзеялася. Гады! Слізь подколодная, што ўдумалі, што ўдумалі? Мала ўжо і налогаў, мала таго, што дыхнуць не даюць, душаць цвёрдымі заданнямі. Дак уже і это. Землю адабраць, якую ты нажыў. Всё адабраць, лічы, корань самы вырваць. Гайня ненажэрная, жывога з'есці гатовы. З бяссільнай лютасці гатоў быў закрычаць: «Дулю вам! Дулю, а не зямлю! Дулю вашаму калгасу, чтоб вы ўсе падохлі!» Васіля тачыла нездавальненнем. Яно шчымела, калі разышоўся з нібыто Ігнатам, які лаяў і сябе, і яго, Васіля, што маўчалі на сходзе, не ўсталі і не сказалі, як трэба. Ігнат растрывожыў Васіля яшчэ і тым, што заявіў: заўтра ён так сабе не саступіць, як бы там Гайліс ці Міканорчык не гразіліся. Як саступаць так раз за разам, нядоўга зусім без нічога астацца. Успамін пра гэта паліў Васіля, што чуў, як кашляе на печы дзед, як дражліва храпе тоўстая калода Маня, якой клопату ніякага да таго, што яму баліць. Праўду казаў Ігнат, паліў сябе Васіль, не сказаў, як трэба на сходзе, дзёр толькі горла, калі ўсе крычалі, а калі ўсе прыціхлі, і сам маўчаў. Збаяўся, не заступіўся, як трэба, за сваё, за адзіны людскі свой кавалачак зямлі, які так трудна дастаўся, на які, лічы, вся надзея, з якога толькі і жывеш, лічы. Хвіліны злосці змяніліся хвілінамі роздуму, разважнасці. І тады бралі Васіля няўпэўненасць, страх, роспач. Цвярозым розумам сваім прадчуваў, што як не будзе біцца за сваё, нічога, відаць, не даб'ецца, не ўтрымае нічога. Не такія Міканорчык гэты латыш упарты, і не так паварочваецца ўсё ў жыцці, каб можна было дабіцца чаго-небудзь. Акрамя таго, што самі яны такія, што не саступяць, і закон, і ўлада за іх, за свае калгасы. Ад роспачы яшчэ горш пякла злосць на Міканора, зараза рабая. Ён больш за ўсіх стараўся і стараецца, каб сагнаць Васіля з зямлі. З адзінага кавалачка, які Васілю так трудна дастаўся, якім, лічы, ён толькі і жыве. Ён успамінаў, з якой зайздрасцю глядзеў калісьці на тых, у якіх была зямля ля цагельні, як біўся смяротным боем з Яўхімам Карчом, як люта зычыў ім, ненавісным багацеям, каб зямлю гэтую іх спаліла, як радаваўся, што з году на год сталі іх прыціскаць падаткамі, цвёрдымі заданнямі, як прадчуваў нецярпліва, што нядоўга, нядоўга ўжо засталося панаваць ім на мілай, аблюбаванай даўно зямлі ля цагельні. От калі б яшчэ карчоўскай, не раз цешыўся, марыў, дзесяціну ці хоць паўдзесяціны. Зажыў бы уже зусім непагано. І отжа, як усё павярнулась. І ад Карча, і ад яго разам, нібы знарок, нібы на насмешку. Ён амаль не спаў гэту ноч. Яшчэ ў поцемку, стараючыся не разбудзіць нікога, раз-пораз паглядваючы на палаці, дзе спала з Валодзькам матка, ён ціха адзеўся, абуўся, выйшаў на ганак. Было блізка да дня, і нібы збіралася на дождж. З-за вуліцы, з балота лес, лізаў твар мокры ветер, макрэчыўся ды холад, адзначылася звыкла, без хвалявання. Снегу ды марозу і не чутно, як і не будзе зімы. Млява, без радасці паплёўся ў хлеў да каня, зазірнуў поцемку ў закутак, дзе чула заварушыліся авечкі, патупаў пад павеццю, не ведаючы, за што ўзяцца. Стаяў, важка думаў: пайсці хіба у гумно, дамалаціць тое, што асталася, запаліць ліхтар і взять сахі цэп. Не было ахвоты. У хаце новай багата чаго рабіць. Ён паглядзеў: стаяла ў цемры чорнай зданню, кроквы ледзь значыліся на панурым хмарным небе, і туды не было ахвоты ісці. І ў старую на палаце спаць не хацелася. Пра што б не думаў, куды б не глядзеў, не знікала даўкае адчуванне пагрозы, блізкай бяды. Як тут будзеш драмаць спакойна на палацях ці хадзіць па двары у гумне з заўсёдным, звычайным, сёння, здаецца, нямілым клопатам, калі блізка, сутыч падступілася такое важнае, поўнае нядобрай, грознай невядомасць? Калі блізкае нядобрае гэта грозіцца самому галоўнаму, на чым трымаецца ўсё на свеце, вся гаспадарка, з чаго жывеш? З гэтым адчуваннем ныла ў Васілю здзіўленне, што ўсё навокал такое, як і учора і пазаўчора, звычайнае, што сяло спіць так, як бы нічога не здарылася і здарыцца не можа. Это здалося такім недарэчным, што ён не паверыў спакою, які панаваў на куранёўскіх дварах. Не можа быць, каб спалі ўсе. Это неправда, так толькі здаецца. Ён прыслухаўся вострым слыхам у сціснутай мокрай цішыні, радуючыся, улавіў неспакой: не спяць. Он недзе, падобна, у чарнушкаў рыпнулі вароты. Значыць, таксама не дрэмлецца. Гэтым то, праўда, можна не бедаваць асабліва. У іх каля цагельні нічога. Хіба што за сваякоў, за карчоў, якім не толькі пабедаваць, а і папарваць валасы ёсць чаго. Думаючы пра карчоў, ён, аднак жа, не адчуў уцехі. Хоць збывалася тое, пра што некалі так нецярпліва, горача марыў. Да горкага адчування сваёй бяды прымяшалася неёмкая вінаватая думка пра Ганну. Адступіўся ад яе, не памог выбавіцца, кінуў адну ў бядзе. Всё з-за гэтай зямлі, з-за палоскі, якую цяпер адбяруць. Всё жыццё сваё спаганіў з-за зямлі гэтай, а яе адрэжуць. Яшчэ недзе рыпнулі вароты, бразнула клямка. Дзесьці далей зарыпеў журавель у тым баку, дзе карчы, дзе Ганна. Можа, і яе паднялі, можа, яна якраз і бярэ ваду. Ганна. Век будзе яна побач з ім у душы яго, у якой усё і так заблыталася, а з ёй, з Ганнай, здаецца, яшчэ больш заблытанае. Няма чаго, стрымаў ён сябе, як бы папракнуў за недазволенае. Була пара, прайшла, не кавалер. Пра дело думаць трэба. Але думка пра дело шчымела адна: адбяруць, адрэжуць. Ужо ж не так і рана, а такая цемра. Каб ісці куды-небудзь, дык які толк? Всё адно нічога не пабачыш, але і так стаяць толку небагата, калі карціць, точыць трывога. Яна не толькі карцела, вярэдзіла трывогаю зямля, палоска ля цагельні, якую сёння хочуць адрэзаць, яна цягнула да сябе. Неадольна, сумотна балюча, зямля яго, бяда яго. Ён толькі хацеў стрымаць сябе. Ён толькі хацеў стрымаць сябе, разумеў, ні да чаго тое, што ён пойдзе туды, развярэдзіць адно сябе лішне. І Васіль выдумляў сабе гэтае: і рана, і цёмна, але яго наперакор разважнасці ўсё ж цягнула туды, цягнула, як хвораму каню, як апошні раз зірнуць, справіць неадменны сардэчны абавязак, разам пабалець душою. В сенцах бразнула клямка. Васіль прытуліўся да хлява, хтосьці выйшаў, шарэў цемры белым адзеннем, закашляў тонка, сіпла. Дзед. Дзед санліва, засцярогаю саступіў з ганка, апоркамі пашаргаў да плота, пастаяў трохі ля плота, санліва пацёкся на ганак. Зноў бразнула клямка. Скора ўжо матка ўстане. Прыйшла неспакойная думка. Встане, заўважыць, што яго няма, кінецца шукаць, не адчэпісь. Трэба ісці. З двара паўз агарод, за хлевам падаўся да гумна, адчыніў варотцы, выйшаў на загуменне. Гумны маўкліва чарнелі, знаёмыя, нібы затоеныя, зачыненыя, з зачыненымі варотамі платоў. Нідзе не было чуваць цэпа. Вось яно, таксама ціхае і чорнае. Чарнушкава гумно, Ганніна гумно, каля якога яны калісьці не раз стаялі, удвух абняўшыся. Тут гумно, а там грушы, цёмныя грушы, што зычылі калісьці радасць. Ганна, Ганна. За чарнушкавым гумном ужо роўная разлегласць поля. У полі здалося трохі святлей, дарога шарэла больш відна. Ён не ўглядаўся ў дарогу, яму не трэба было ўглядацца. Каб нічога не было відаць, каб сляпы быў, ён ішоў бы, не запыняючыся. Звыклая, вядомая да кожнай ямкі, кожнага камячка дарога. Колькі разоў хадзіў ён тут і ў ранні, і ўдзень, і вось так, на досвітку. Хадзіў у летнюю спёку і ў лютую сцюжу, чапляючыся босымі нагамі за траву і грузнучы лапцямі у гурбах снегу, але даўно-даўно не нёс ён у сабе такую бяду. Даўно-даўно не балела так душа з таго вечара, як ён даведаўся, што былі змовены, што Ганну прапівалі, прапілі, што яна не яго. Карчова. Тады таксама вельмі балела. І от цяпер баліць. Як і тады, на душы цяпер так, што і жыць, здаецца, не хочацца. Глядзець на свет не хочацца. Мокры ветер тут насядаў дужэй, лёгка працінаў зрэбную сарочку, абліваў цела такім холадам, што бралі дрыжыкі. Васіль надзеў накінутую на плечы світу, зашпіліўся, пайшоў з парней. Было холадна галаве, ён толькі цяпер заўважыў, што забыў шапку. Раптам яму здалося, што наперадзе нехта ідзе. Васіль пайшоў хутчэй, угледзеўся. Перад ім, хоць і цьмяна, значылася чалавечая постаць. Чалавек ішоў туды ж, куды і ён. Васіль пайшоў цішэй, з асцярогай, назіраючы зводдалек, пачаў гадаць зацікаўлен, хто б гэта. Прасачыўшы трохі, рашыў, нібы то Ігнат. Постаць у цемры, праўда, добра разабраць не можна б, але здалося падобная на Ігнатаву. Ён яшчэ не зусім упэўнены ўзрадаваўся, так хацелася, каб быў именно Ігнат, што падахвоціў сябе: канешне, Ігнат, каму яшчэ можа балець так, як не яму, не Ігнату? Васіль падбавіў хады, чалавек пачуў яго, стаў. Васіль намерыўся ўжо весела загаварыць, калі той засіпеў насустрач: «Каму это шчэ не спіцца?» Васіль аж здрыгануўся. Нібы неспадзеўкі засычэла гадзюка. Корч, стары Корч. У момант стаў. Хвіліну стаялі абодва, Глушак таксама не падыходзіў, глядаўся, не пазнаваў. Васіль крануўся першы. Моўчкі і хутка пайшоў насустрач старому. Праходзячы паўз яго, прыкмеціў, як той прыглядаецца. Слова не гаворачы, яму абмінуў. Корч, відаць, нарэшце пазнаў, пастаяў яшчэ трохі. Моўчкі паплёўся ўслед. Васіль ішоў хутка, прыкмячаў, што аддаляецца і аддаляецца ад старога, як і тады, калі быў блізка, і тады, калі Корч адставаў усё далей, Васіль увесь час чуў яго за сабой. Слыхам сцярог кожны шоргат адтуль. У той асаблівай чуласці, што ўзнікла, калі праходзіў паўз Карча, неяк незвычайна ясна, блізка прыпомнілася колішняя бойка. Нібы нанова пачуў Васіль, як ён, старая быццам нездаляшчая зараза, дужа ламаў яму тады шыю, памагаў гэтаму свайму гаду Яўхіму. Жыла даўняя крыўда, запякла злосць. Убярог тады стары ліс землю. На адну далонь не страціў добрай зямлі. Всё, што было ля цагельні, так і асталося. На яму, Васілю, удзялілі кавалачак, абы прырэзаць, далі, можна лічыць, дулю. Появілася зларадная: убярог тады, а цяпер от не, а не ўберажэ, разануць яго. І не на якую там паўдзесяціну, а ўсяго, всю раскошу яго ля цагельні. Тут жа да злараднасці прымяшалася цвярозая асцярога. Уберажэ ці не ўберажэ, шчэ не парушыцца ніхто. Можа, яшчэ і уберажэ? Ад гэтага гада ўсяго чакаць можна. Гэты гад вылузніцца там, дзе другому і думаць няма чаго. І заступку знайдзе насуперак всякім законам. А от ён, Васіль, век без заступкі, хоць і закон за такіх, як ён, за бяднейшых. Ні на кого, калі падумаць, надзеі няма, ну, няма надзеі. На аднаго сябе, а што ён адзін, цёмны куранёўскі лапаць, зробіць? Калі ён, як прыедзе ў Юравічы, павярнуцца не знае як. Не тое, што падступіцца, а і слова якое сказаць не знае. Васіль пачуў сябе страшэнна адзінокім. Адзіноцтва чамусьці асабліва чулася заўсёды, калі рабілася скрутна. Там наводдаль павінна быць купа дрэваў, асіны і хвоі, цагельня. А от і паласа яго. Поцемку не бачачы, Васіль пазнаў бы яе сярод тысячы іншых. Поцемку рунь ледзь была відна, але ён бачыў яе. Ён акінуў яе позіркам, тую, што не відна была вачам, ён бачыў памяццю. Ён бачыў усю, ён чуў, як яго напаўняе звыклая, любасная цеплыня. У гэтай цеплыні была памяць пра тое, як ішоў за плугам, як сеяў, як радавала яна яго ўжо не адзін год. Але так было толькі хвіліну. У радаснай цеплыні яшчэ вастрэй зашчымела адчуванне бяды. Ён зварухнуўся, наўгад пайшоў разораю, вспамінаючы, як зусім нядаўна вёў яе. У памяць улезла. Нібы нанова ўбачыў, як паявіўся Меканор, як, кінуўшы калёсы, стаяў наперадзе, чакаў, калі ён падыдзе з плугам, як гразіўся: «Не сей, насенне попусту загубіш», успомнілася Васілю, гразіўся і от спраўдзіў гразьбу. Запякла крыўда, а з крыўдай злосць. Не сей! На сваёй зямлі не сей! Сваёй зямлёй не распараджайся. За гэтым прыйшло: сваю зямлю так просто аддай. Хочаш, не хочаш, аддай. І пытацца ніхто не пытаецца. Так просто аддай, і ўсё. А заўпарцішся, сілаю забяруць. Забяруць, і ўсё, цырымоніцца не будуць. Сіла ў іх, сіла і закон. І закон знайдуць, калі трэба ім. Робяць усё, што хочуць, і выходзіць па-законнаму. Всё мацней уціналася мокрая стыласць. Мокро і холодно, а снегу няма. Взяло звыклае трывожнае: не дай бог ціскане мароз зразу. Без снегу. Ён тут жа схамянуўся, цвяроза з жалем падумаў: ні да чаго яму цяпер гэты страх. Мабыць, ад таго, што яму так цяжка, амаль немагчыма было прымірыцца з тым, што бяда здарылася, што паправіць нічога не можна, ад прыроднай, звыклай да цяжкасць хады ў жыцці упартасці ён все ж дзіўна не траціў зусім надзеі. Зацятая, немагчымая надзея яшчэ не рвалася ў ім, як танюсенькая жывучая нітачка. Яна, гэтая надзея, падказала яму: трэба было гаварыць, што пасеяно уже, што жыта уже расце. Не павінно ж быць такого, чтоб пасеянае браць. Трэба было дабіцца, чтоб абышлі цяпер, а там, можа, так бы уже і асталося. Дабіцца, чтоб цяпер абышлі, потом, канешне, не сталі б вяртацца. Трэба было гаварыць: пасеяно. Ён раптам зазлаваў сам на сябе: пасеяно, не пасеяно. Будуць яны глядзець на ето. Не адзінакі ім чорт, што пасеяно, што не пасеяно. Шкада ім твайго насення, твайго труда. Прыйшло на памяць, як стаяў тут, глядзеў на гэту рунь, калі думаў, як быць з Ганнаю. Тады, пакуль рашыў, думаў, бедаваў. Гэта рунь. Зямля гэтая памагла тады рашыцца, і от на табе. Паспадзяваўся, збярог грунт пад сабою. Жыццё як бы смяецца з яго. А мо і праўда кінуць усё, прападзі яно пропадам. Вярнулася раптам зноў да Васіля. Кінуць ды з Ганнай. Куды вочы глядзяць? Нейкі час ён чуў сябе рашуча і лёгка. Нібы раптам парвалася тое, што аблытвала, нібы скінулася тое, што гняло, што пякло яго. Раптам зноў пачуў сябе вольна, шчасце, вызваленне ад нягод было ўжо не тое, што недасяжнай марай, а быццам рэальнасцю. Бяры, цешся жаданай марай сваёй, сваёй доляй. Але лёгкасць была яшчэ карацейшая, як раней. Амаль адразу ж звыклая ўжо неадступная заныла апанавала, куды ён пойдзе, як ён кіне ўсё, што трымае яго. Для чаго ён абавязаны жыць? За гэтым яшчэ мацней запякло трывожнае, што ж яно будзе з этай зямлёю? Няўжо ж і праўда ўсё кончано? У трохі парадзелым змроку Васіль заўважыў, што да яго ідзе постаць. Калі чалавек падышоў бліжэй, пазнаў: Ігнат у свіце, у чорнай барановай шапцы. «Не ўседзеў нібыто», — загаварыў, хапаючыся давольна. «Забег я то да цябе, пытаюся матку, дзе? Кажа, пайшоў кудысь. Шчэ як спалі ўсе. Кажа, я і падумаў, куды я то пойдзе добры хазяін у такі дзень. І сюды рашыў». Васіль хмурна прамаўчаў. «Не аддаваць трэба», — так жа хутка, але з запалам загаварыў Ігнат, адгадаўшы Васілёў неспакой. «Не аддаваць! На паласу не дапускаць. Я так нібыто і скажу: не аддам і не пушчу. Пытаць яны будуць», — цвяроза, насмешліва прамовіў Васіль. «Не дам, не дам, і ўсё», — запаліўся яшчэ больш Ігнат. Нецярпліва патупаў, падаўся плячом наперад, нацяўся ўвесь, рашучы, адважны, гатовы на ўсё. «Біцца буду, каждаму дам, хто палезе. Так і ў цюрму нядоўго», — стрымана, як старэйшы, сказаў Васіль. «Пляваць!» Ігнат гаварыў яшчэ напорлівай, з нейкай злой пісклявасцю. «У пыцу буду біць каждага, хто палезе, а наўперад этого дамецікавага байструка. Я ты болей за ўсіх вінаваты, кеб не ён, дак всё іначай было б». Васіль не сказаў нічога, не было ахвоты гаварыць. І Ігнат, грозячыся, злуючыся, таксама змоўк, не астылы, нецярплівы, рушыў быў ад Васіля, але праз колькі крокаў рэзка стаў, яшчэ параіў: «Не давай, на паласу не пушчай». Пасля яго Васілю было і неспакойней, і нібы лягчэй. Не такое ўжо безнадзейнае бачылася ўсё. З прылівам нядаўна нязнанай смеласці думаў: не даваць, праўду сказаў. Як падыдуць адразаць, стаць наперадзе і заявіць: не дам і не пушчаць. Чтоб і на паласу не заходзілі, учапіцца нагамі ў землю і не пушчаць. У міліцыю возьмуць. Няхай бяруць. Всё адно, як забяруць землю ету, не жыць. І калі ў суд, няхай судзяць. Тут думка трохі змянілася. Я ж, пэўне, і на іх суд. Быць не можа, чтоб не было. Як жа ето прыйсці і ўзяць без усяго всякага? Зноў прыйшло як апошняе, канчатковае: не дам. Хай хоць што. Паволі святлела. Всё шырэй расступалася поле, всё далей, танчэй акрэсліваўся лес. Была ўжо добра відаць груганячая постаць старога Глушака, прыкра нагадвала бой з Яўхімам, Ганніну бяду, абуджала назалелае адчуванне безнадзейнай заблытанасці жыцця. Наводдаль сышлося некалькі дзядзькоў, штосьці меркавалі купкаю, курылі. Сярод іх быў, здалося, Ігнат. Васіль хацеў быў ужо рушыць да іх, калі заўважыў: хтосьці збочыў з дарогі, нацянькі прастуе да яго. Жаночая постаць. Матка. Канешне, каб яна ды ўседзела недзе, не прыбегла, калі без яе такая маркота. А яе то думаю, дзе ён? Загаманіла бесклапотна, як бы ні пра што і не здагадвалася, як бы так сабе прыбілася. Сышоў кудысь, і не відно. Васіль недовольна адвёў позірк. Хадзем ужо паснедаем, наважылася асцярожна, лагодна, картопля астыне, век халодную ясі. Толькі пра то і клопату цяпер яму, картопля астыне. Па гаворцы, па жаллівых вачах яе зразумеў, ведае ўсё, але хавае трывогу, хітруе, прытвараецца, і гэта яшчэ злавала. Не бядуй, як бы адгадала яго думкі. Жылі без я таго, пражывём як-небудзь і цяпер. Ат! Нядобра варухнуўся ён. Пражывём. Яна тут жа змянілася, стала нібы заклапочанай, дзелавітай, і тое падумаць, чаго тут тырчаць. Начальство ўся лешча, Міканор спіць. Ён неахвотна паплёўся, абы адчапіцца, не чуць яе хітрыкаў. Всё адно не дасць стаяць. Паснедаўшы, Васіль корпаўся пад павеццю, сачыў за ўсім, што робіцца на Міканоравым двары, на вуліцы. Ён бачыў, як весела, у расхрыстанай свіце, з кепачкай на макаўцы, ступіў на двор, нібы свае адчыніў дзверы ў Міканораву хату Хоня, як у драным абсмыленым кажуху подскакам узбег на ганак зайчык, як паважна, у чорнай крамной паддзёўцы з блішчастым казырком зайшоў Андрэй Руды, як сціпла адчыніў дзверы Грыбок, як пазней за ўсіх, ціхі, задуменны, схаваўся ў сенцах Чарнушка. Выходзіў на двор і вярнуўся ў хату Міканор. Каморнік не паяўляўся, але Васіль ведаў, што ён таксама ў хаце. Потым ужо ўсе даўно паснедалі, прыкаціў на калёсах залешнікаў строгі акуратны гайліс, прывёз яшчэ нейкага чалавека, немаладога, ў гарадской вопратцы. Гайліс прывязаў каня да міканоравага штыкетніка, і абодва з Міканорам, што выбег насустрач, таксама пайшлі ў хату. Чым больш збіралася ў міканоравай хаце камісіі, тым больш расла ў Васіля трывога. Яна асабліва вялікай, важкай стала тады, як прыехаў і зайшоў да Міканора Гайліс. Нядобра ныла ў сярэдзіне, калі гадаў, што там у хаце гавораць, што рыхтуюць. Бачыў, што і ў суседніх дварах сочаць, чакаюць, было відаць, всё сяло жыве тым, што мае пачацца, і гэта яшчэ ўзварушвала трывогу, і нібы знарок не было начной рашучасці, і млявасць была ў нагах, у руках, аж брыдка, браў страх. Сярэдзіне заныла больш, калі ўбачыў, як выйшлі все з хаты, сталі выносіць нейкія прылады, доўгую паласатую дошку, нізку жалезных шпянькоў, круг з лентай. Між тых, хто збіраўся ў поле, былі Дамецік і Дамеціха. Дамецік вольны ў рухах, упэўнены, Дамеціха нясмелая, як бы вінаватая. Акрамя Дамеціхі, выгляд ва ўсіх быў заклапочаны, дзелавы, і гаворка, мяркуючы па тым, што даходзіла, была дзелавая. Пачуўшы гэту гамонку, на бліжнія двары, на вуліцу павыходзілі людзі, сталі збірацца, сачыць за важнымі зборамі. Не стала сядзець у хаце матка, выцягнуўся дзед, перавальваючыся, саступіла з ганка Маня, сталі ля плота, глядзелі на вуліцу. Дзед курыў люльку, сіпла кашляў, матка раз-пораз аглядвалася, нібы абыякава, бесклапотна ж падышла к Васілю. Пачала зноў, як малому: «Нічога, жылі да етаго, пражывем і без етаго. Да і тое ж падумаць. Удзяляць жа нечаго». Заўважыла, як ён недовольна варухнуўся, хітра перамянілася: «І папрасіць можна Дамеціху ці Меканора самога. Ну, чтоб не абдзяліў там, дзе даваць будуць». Толькі умее вярэдзіць. Васіль адвярнуўся, паказаў, што не хоча слухаць. Нелагодна з-пад ілба прасачыў, як адны на калёсах, а другія пешкі паўз платы рушылі к полю. Патупаў трохі каля хлява, падаўся на прыгуменне, пакорпаўся тут, не бачачы, што робіць, не мог ніяк адолець вялікага неспакою, брыдкай млоснасці, што поўніла ўсяго, як і раней. Паглядваючы з-пад ілба, бачыў: на прыгуменнях там і тут збіраліся купкамі, заклапочана гаманілі, некалькі чалавек прайшло ў бок цагельні, вясёлыя, цікаўныя, панурыя, а ён усё корпаўся, ўсё не мог дабіцца цвёрдасці, яснасці, адолець нясмеласці, як бы нанова чуў грозную латышову гаворку на сходзе, якая асабліва трывожыла. Не адзін ён ведаў, што латыш слоў на ветер не кідае, з гайлісавымі словамі нібы бліжэй чулася юравіцкая баковачка, пагроза юравіцкага зубрыча: «Можам і вярнуць». Не ціхлі, не адчэпліваліся матчыны жагнанні. І ўсё ж яна карцела, зямля. Яна нібы звала заступіцца. Ні на міг не глухла ў ім адчуванне, што калёсы едуць да цагельні, што хутка ўсё пачнецца, што блізка, блізка моманту, які ўсё вырашыць, што не можна сядзець марудзіць. Ён кінуў граблі, якія чамусьці трымаў, важка рушыў з прыгумення. Як нешта далёкае заўважыў, што пачаў церусіць дождж, заўважыў і тут жа забыў. Адразу за гумнамі вочы ўлавілі, дзе ўжо калёсы, калёсы набліжаліся да цагельні. Даехалі да купы асіны хвой, збочылі ў поле, на час схаваліся за дрэвамі. У полі стаяла некалькі групак, мужчыны і жанкі. Васіль прыбіўся да адной, у якой быў Гнат і яшчэ некалькі дзядзькоў. Ён хутка заўважыў, што большасць дзядзькоў настроена мірна, толькі ў двух, акрамя Ігната, было тут трохі поля, але і двое гэтых, здавалася, не бедавалі ці не паказвалі бяды. Быццам рашылі, што будзе, тое будзе. Васіль толькі ў Ігнату пачуў свайго аднадумца. Усё ж ён, як Ігнат, не адыходзіў ад іншых, дзіўна нават для гэтай групкі было неяк спакайней, цвярдзей. Ціха ўвайшло кволае: а можа, і праўда саступіць? Што будзе, тое будзе. Але ён адагнаў гэту думку. Бачылі, як у самым кутку поля за цагельні, каля лесу, калёсы сталі, як каморнік стаў корпацца на калёсах, расставіў трыногу, прыладзіў нейкую прыладу. Адзін з дзядзькоў сказаў, што там ёсць такі бінокль, які паказвае, як мераць. Незнаёмы, якога прывёз Гайліс, пайшоў краем поля паўз лес з доўгай дошкаю. Дядзька сказаў, што яе завуць рэйкай. Незнаёмы, адышоўшы, стаў, паставіў рэйку перад сабой, а каморнік стуліўся каля сваёй прылады, пачаў углядвацца ў бінокль. Яшчэ двое было відаць, Хоня і Грыбок, пацягнулі ленту. За імі з нізкай шпянькоў пасунуўся Чарнушка, спыняўся ля Хоні, раз-пораз утыкаў шпянькі ў зямлю. Латыш і Міканор то падыходзілі да іх, то найбольш былі каля каморніка. Як пачалі набліжацца да Ігнатавага надзелу, Ігнат, увесь падаўшыся наперад, шаргаючы лапцямі, рушыў насустрач ім. Ён перайшоў поле. Стаў з таго краю, дзе мералі. Мершчыкі былі блізка, але не падступілі зусім. Ён стаяў трохі, чакаў. Незнаёмы з паласатай рэйкай на плячы хацеў прайсці паўз яго, але Ігнат штосьці крыкнуў, і ён стаў, азірнуўся ў бок каморніка. Там ужо складвалі трыногу, палажылі на калёсы і паўз поле пакіравалі да таго, што стаяў з рэйкаю. Не даехалі, спыніліся, сталі зноў расстаўляць трыногу. Хоня і Грыбок першыя заўважылі, што ў незнаёмага з рэйкай штосьці няладнае. Кінулі мераць, падаліся да яго. Упала гэта на ўвагу і Міканору, і Гайлісу, таксама рушылі да Ігната і тых, хто сабраўся каля яго. Было відно, там пачалася спрэчка. Ігнату загадвалі сысці, а ён упіраўся, штурхаў рэйку, штосьці крычаў, раптам вырваў рэйку, адскочыў, шырока размахнуўся. Все асцярожліва адхінуліся, адступілі, зноў загадвалі нешта, але ён не слухаўся. Трымаў рэйку напагатове, тады Хоня стаў абыходзіць яго, выбраўшы зручны момант, кінуўся ззаду, стаў валіць, рынуліся да Ігната іншыя, павалілі. Да іх сталі збірацца дзядзькі, жанкі. Васіль таксама няўпэўнена, насцярожана пацягнуўся. Да таго, як ён падышоў, Ігнат стаяў ужо са звязанымі за паясніцай рукамі. Чырвоны, з рэдкімі прыліплымі да мокрага лба сіваватымі валасамі, невідуча паводзіў ашалелымі вачыма, напінаў рукі, тузаў плячыма і рваўся. Гайліс выняў блакноцік, хацеў было штосьці напісаць, раптам рэзкім рухам схаваў блакноцік, загадаў падагнаць калёсы. Калі Зайчык рухава ўвішна падскочыў з калёсамі, Гайліс з Міканорам падсадзілі Ігната на драбінку. На драбінку з другога боку лёгка ўскочыў Гайліс, загадаў ехаць. Зайчык, які ў момант апынуўся на перадку, тузануў лейцамі. Все, хто засталіся, хвіліну глядзелі ўслед ім, маўчалі. Меканор першы схамянуўся, распарадзіўся ісці рабіць. Выбраныя ў камісію адразу пачалі разыходзіцца. Хоня з Грыбком і Чарнушкам, хто падышоў быў пазней, падаліся зноў да пакінутай ленты, а каморнікаў памочнік панёс далей рэйку. Людзі, якія збегліся з поля, цяпер ужо не адыходзілі, сачылі зблізку то за тымі, што мералі лентай, то за чалавекам з рэйкай, то найбольш за Міканорам і каморнікам, які чарадзейнічаў са сваёй недасяжнай звычайнаму розуму прыладай, штосьці варажыў над паперай, у якую раз за разам заклапочана глядзеў. Сярод дарослых круціліся некалькі малых, якія невядома калі паявіліся. Васіль ішоў з усімі і чуў, як расце ў ім адчуванне блізкай, безнадзейнай і разам непазбежнай небяспекі. Хваравітая, блытаная, нібы ў гарачым тумане расла ў ім нецярплівасць. Галава была важкая, ні адной думкі. Недарэчная, упартая ў гарачую няцямнасць, што поўніла галаву, лезла адно цікаўнасць. Грыбок, Хоня і Міканор падступіліся ўжо да глушакоў, а там каля краю надзелу, як межавыя слупы, стаялі стары і Яўхім. Прыкмеціў. Чарнушка адстаў, аддаў шпянькі Грыбку, не ішоў к глушакам, але болей Васіль не бачыў Чарнушку, глядзеў толькі на Яўхіма. Яўхім стаяў, расставіўшы ногі, прыгнуўшы галаву, якая нібы ўрасла ў плечы. Нецярпліва курыў, гатовы, здавалася, любы момант рынуцца ў бой. Стары гнуўся квола, па-старэчы, толькі прыгледзеўшыся зблізку, можна было прыкмеціць, што ссохлы, у маршчынах твар жорстка напяты і позірк вострых вочак цвёрды, пільны. Разам з усімі Васіль падышоў да іх. Яўхім, пахапліва, нервова смактануўшы, кінуў цыгарку, рашуча ступіў да тых, што мералі. Адразу ж яму насустрач ступіў Міканор. Сталі адзін перад адным, амаль упрытык. Яўхім, галава нібы яшчэ урасла ў плечы, глядзеў цвёрда, грозна. Позірк гэты як бы папярэджваў, раіў не звязвацца з ім. Рабы пласкаваты Міканораў твар, здавалася, гатоў быў засмяяцца. Міканор быццам хваліўся, што не баіцца. Гэта задзірлівая усмешка, было прыкметна, ятрыла Яўхіма. Яшчэ момант, здавалася, ён не стрымаецца. Люта рыне на Міканора, але тут акурат у пару трывожна, імкліва ступіў да Яўхіма стары, моцна ўзяў яго за руку, прамовіў ладна, з гневам: «Яўхім!» Той не варухнуўся в адказ, але руку не вырваў, прыплюшчыўшы вочы, уцінаўся ў Міканора. Злосна мыляў сухімі губамі, не знаходзіў слоў. Все моўчкі з трывогай сачылі за абодвума. «Багато бярэш на сябе!» — выціснуў нарэшце Яўхім з пагрозаю. Міканор, нібы смеючыся з яго бяссільнасці, сказаў: «Столькі, сколькі магу». Яўхім стрываў, выціснуў яшчэ з нейкім прытоеным, грозным сэнсам: «Смелы вельмі. А чаго ж?» Міканор помаўчаў і дадаў таксама з пагрозаю: «І ты, не сакрэт, смелы». Дадаў так, быццам папярэджваў: «Паберажыся наўперад сам». Глушак зазлаваў, тузануў мацней сына: «Яўхім!» Той няцямна азірнуўся на яго. Гатоў быў ужо паслухацца, але стаў, з лютасцю зіркнуў на Міканора: «Пабачым шчэ, хто смелы. Адзін на адзін!» «Яўхім!» — закрычаў стары люта, сіпла, са злосцю, як на малога накінуўся: «Здурнеў! З глузду з'ехаў, мазгі павысахлі!» Яўхім пастаяў момант. Стары ашалела і дужа тузануў яго за руку, і ён неахвотна паслухаўся, паплёўся за старым. За ўсёй гэтай сутычкай сачылі з увагай, з непакоем, з трывогай. Все ведалі, пагроза Яўхіма штосьці значыла. Ведалі, і Яўхім не забывае тое, што гаворыць. Сказаў, трэба асцерагацца, значыць, трэба. Багата хто не ўхваляў таго, што Міканор глядзеў на гэта легкадумна, нават гулліва. Няма чаго пасмейвацца, калі Яўхім грозіцца. Пільнавацца трэба, калі Яўхім прыгразіўся. Як толькі скончылася сутычка Яўхіма з Міканорам, Васіль адступіўся ад натоўпу, павалокся на сваё поле. То стаяў, то тупаў, няздольны стрымаць брыдкую млоснасць, непатрэбную кволасць. Стараўся не глядзець і амаль не глядзеў той бок, дзе тоўпіліся, рабілі людзі, але ўвесь час бачыў, чуў: дзядзька з рэйкай, мершчыкі, каморнік, Міканор усё падыходзілі. Чым бліжэй яны падступалі, тым больш расло ў Васілю супярэчнае хваляванне, страх, адчай, смеласць. Всё больш чуў: час яго набліжаецца, горкі і неадменны час. Ведаў ужо, што наўрад ці даб'ецца чаго-небудзь. Баяўся, калі брала загадка. Чым гэта скончыцца яму, яго бойка? І ўсё ж не мог саступіць, аддаць усё так проста. На гэта быў як бы нейкі неадменны загад усяго жыцця. І ён рыхтаваўся, чакаў. Нібы не сваімі нагамі ступіў ён да хоні, што падцягнуў ленту да яго паласы. Дрыготкім і хрыпатым голасам выціснуў: «Тут пасеяно!» «Усё, брат, і пасеянае, і не пасеянае адно», — сказаў, выпрастаўшыся, весела гледзячы на яго, Хоня. У голасе яго было нешта дзіўна прыязнае, таварыскае. Васіль заўважыў, як каля іх хутка большае натоўп: цёткі, дзядзькі, дзеці, зларадныя, спачувальныя, проста цікаўныя. «Всё, брат Васіль, под адзін грэбень», — весела паспачуваў Хоня. «Няма такога закону». Васілёвы губы пакрыўджана дрыжалі, што падбіраць, ды яшчэ тое, што пасеянае. «Не трэба было сеяць», — са здзеклівай рэзкасцю заявіў Міканор. Пляскаты, пакляваны воспаю твар быў нецярплівы і недовольны. «Лезуць тут са всякімі выдумкамі, затрымліваюць», — пераможна нагадаў. «Сказано было: не сей!» Міканор намерыўся ўжо ісці да каморніка, як бы паказваў: няма чаго тут гаварыць. Васіля рэзкасць, нячуласць яго узлавалі. У момант ажыла зацятасць, горыч даўняй спрэчкі, калі араў. Адразу знікла кволасць, крыўду змяніла злосць, упартасць. «Не дам!» — крыкнуў ён. «Не вашае!» «Адыдзі!» — ціха і неяк пагардліва сказаў Міканор. Нібы перад ім быў не Васіль, не гаспадар, а казяўка. Гэта яшчэ дадало упартасці. «Не пайду, не аддам!» Адкуль паявілася матка? «Васілько!» Вечна не ў час прыпрэцца. Ён нецярпліва варухнуў плечам. «Ат, саступі, Васілько!» «Не дам!» — закрычаў ён Міканору. «Моя зямля!» На пакляваным меканоравым твары была тая ж пагардлівая ўпэўненасць, нібы выхваляўся сваёю сілай, нібы здзекаваўся з яго бяды. «Зямля народная», — прамовіў Міканор. У голасе яго пачулася зноў помслівая злараднасць. «Моя!» Васіль аж задрыжаў ад крыку, ад упартасці. Ён чуў, што сіла такі на міканоравым баку, што надзеі ў яго, Васіля, амаль ніякай, што, мабыць, не даб'ецца нічога, але гэта цяпер не толькі не кволіла, а дзіўна ўдымала адвагу. Зямля, якую ён любіў і раней, цяпер была яму даражэй, як калі-небудзь, даражэй за ўсё, за сябе самога, даражэй асабліва таму, што ён чуў: от-от яна сыдзе з-пад яго ног. Ужо сыходзіць, ён цяпер гатоў быў для яе на ўсё. Няздольны ўжо разважаць, ён, як стаяў, упяўся лапцямі ў разору, закрычаў: «Не пушчу!» Яны стаялі твар у твар. Людзі, цікаўныя, трывожныя, чуйныя, сачылі за імі. Стаялі амаль кругам, амаль упрытык, толькі Чарнушка трохі наводдаль. Чарнушка таксама сачыў са спачуваннем, са шкадаваннем, з пакутай. Адзін з тых двух быў спакойны, зняважліва ўпэўнены, другі роспачны, ашалелы ад бяды, ад бяссільнасці. «Ідзі по-добраму», — ужо нецярпліва, не просячы, а загадваючы, сказаў Міканор. «Не пайду», — заявіў Васіль цішэй, але ў тым жа вялікім хваляванні, з непаддатнай цвёрдасцю. «Васілько!» — учапілася ў Васіля матка, але ён як бы і не заўважаў яе, глядзеў толькі на Міканора. Не зводзіў воч. Меканор ступіў крок, упэўнена ўзяў яго за плячо, хацеў саштурхнуць яго. Васіль нібы толькі і чакаў гэтага. А ты так! Ён адарваў матчыну руку. Нейкі дзіка радасны, не помнячы ўжо, што робіць, хутка рынуў на Меканора, ухапіў за грудкі. А ты так! Ён дужа сціснуў Меканораву паддзёўку так, што Меканору цяжка было варухнуць плячамі, моцна рвануў на сябе. Меканор амаль упрытык убачыў сляпыя і радасныя, поўныя лютасці вочы, скрыўлены нянавісцю, прагай помсты твар. Меканор упёрся ў Васілёвы грудзі рукамі, стараючыся адціснуць яго, але Васіль не даўся. Раптам ён штурхануў назад так, што Меканор ледзь устаяў. Усё гэта было які момант. Бо к Васілю і Меканору адразу ж падскочылі Хоня, Алёша, яшчэ некалькі чалавек. Васіля ўхапілі за рукі, за шыю, за каўнер світы, але і гуртам ледзь адарвалі. Ён усё кідаўся ў дужых руках, запалена хрипеў, намагаўся вырвацца, зіркаў на Меканора люта, помсліва. Василько ашалеў заўсім, бедавала, бегала навокал сына і тых, якія яго трымалі, матка, абхапіла рукамі галаву, загаласіла з адчаем на ўвесь голас. Меканор, узлаваны, трохі зніякавелы, аддыхваўся, выціраў далонню пот, стараючыся трымацца з годнасцю, плюнуў знарок спакойна, як бы прыгразіўся: «Кулацкая душа! Контра!» Дзятліха, як не галасіла няшчасна, прыкмеціла Меканораў позірк, кінулася просячы, молячы: «Не сярдзіся на яго, Меканорку, ты ж старэйшы, спакайнейшы, ашалеў ён заўсім, не помніў ён, што рабіў». «Напомнім, чтоб не забываўся!» — з пагрозным намёкам прамовіў Меканор і падаўся ад натоўпу. Дзятліха дробна, хапатліва пабегла каля яго, збоку было відаць, прасіла Меканора не злавацца. «Дарэмна той яго, брат, — весела гаварыў Васілю Хоня, здавалася, адно ўзрадаваны гэтай спрэчцы. — Рашылі, брат, ну, рашылі, значыць, кончано. Што ж, цябе аднаго абходзіць?» — як бы тлумачыў Алёша. Васіль невідуча вадзіў вачыма, дыхаў горача, але ўжо не рваўся. Стаяў нейкі аслабелы, абвялы, быццам абыякавы да ўсяго. Раптам зноў неспакойна павёў вачыма, крутнуўся недовольна. Яму не сталі працівіцца, выпусцілі з рук. Ён момант пастаяў, як бы ў роздуме, потым важка пайшоў цераз паласу ад людзей. Ішоў, горбячы плечы, уткнуўшы галаву, лапці ўязджалі ў пульхную раллю, тапталі, нявечылі сцябліны руні. Так жа важка і абыякава пацягнуліся чужым полем. Матка неўзабаве дагнала яго, дробна заспяшалася побач, штосьці загаварыла лагоднае, супакойлівае. Ён быццам не чуў яе. У той дзень матка некалькі разоў бегала да дамеціхі. Бегала нібы з гаспадарчымі клопатамі, параіцца, пазычыць запалак, мукі на зацірку, але большасць цікаўных жанок меркавалі, што гэта ўсё для прыліку, для чужых вачэй, што напраўду для таго, каб улагодзіць дамеціху, упрасіць заступіцца перад Меканорам за Васіля, каб не злаваў, не перадаваў у суд. Пад вечар, калі Меканор паявіўся на двары сам, падсцерагла, калі ён астанецца адзін без каморнікаў, таксама ледзь не кінулася ў ногі. Неўзабаве пасля гэтага Меканор і Васіль. Сутукнуліся яшчэ раз. Нахіліўшыся над калодзежам, Васіль зачэрпваў ваду, калі да калодзежа у расшпіленай сарочцы, без шапкі, з вядром у руцэ, падышоў з хаты Міканор. Васіль, заўважыўшы яго, не падымаў вачэй, на нейкую хвіліну перастаў нават цягнуць вочап, як бы чакаў чагосьці, ці, можа, думаў, што Міканор кінецца біцца. Міканор стаяў нямірны, з пагрозай і шкадаваннем прамовіў: «Шкада толькі матку тваю. Да і дзеда паважаю». Васіль нядобра зіркнуў, пацягнуў вочап. Ужо калі зняў вядро, заявіў упарта: «Я ету так не кіну». Голас яго быў нацяты, руки дробна дрыжалі. «Капейку пайду. Попытаюся, ці можна так, по савецкаму закону?» «Ідзі, ідзі». Меканор упэўнена надзеў вядро на кручок вочапа, затрымаўся, глянуў на яго. «Толькі б лепей у калгас пайшоў. Зразу ўсё і рашылася б».